Я, Ліпскі Яўген, верш Уладзіміры Дубоўкі «Пальцы жоўтых кляновых лістоў». Пальцы жоўтых кляновых лістоў імкнуцца восень схапіць за шыю, не парушаць яе хараство, не парушаць лісты залатыя. Клён у вокны загразгатаў, адгукнулася канею рэха. Месяц рваў арэхі з куста, раскідаў над сусветам арэхі. Яны ў воўні блакітнай ляглі, сумавала ў даліне ляшчына, летуценні не мерклі ў галлі, летуценню згасіць немагчыма. Расцярушацца ўдалі і ўвысь, каб нагадваць аб светлым над чорным, ці таму, што сумуюць журавы, ненасытна свіргочуць жорны. Ліставея не моўкне, шуміць ад вясны да вясны на прасторах, поверх стрэх і муроў камяніц. Я пабачыў яе учора. Дзесь далёка галосіць сава, небакрай апракінуўся жалем. Людзі любяць душу прасаваць, калі гэта душа чужая.